Афіцыйная забарона на працу для беларусаў, асуджаных паводле так званых экстрэмісцкіх артыкулаў. На нацыянальным прававым партале з'явілася пастанова Савету міністраў, якая забараняе станавіцца аўдытарамі асобам з судзімасцю паводле палітычных абвінавачванняў. Усяго ў пераліку ажно 12 артыкулаў, напрыклад, 342 пра парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў, альбо 361 аб экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле новай рэдакцыі палажэння парадку правядзення атэстацыі на права атрымання кваліфікацыйнага атэстата аўдытара, прэтэндэнт на пасаду мае прадставіць дакумент аб адсутнасці непагашанай ці нязнятай судзімасці. 16 тысяч дзяцей наведваюць так званыя вайскова-патрыятычныя аб'яднанні. Пра гэта заявіла дырэктарка рэспубліканскага цэнтру экалогіі і краязнаўства Алена Ануфровіч. Як звярнула ўвагу выданне «Зеркала», цяпер вайсковыя гурткі наведваюць каля 1,5% школьнікаў. Адметна, што ў прэсе заўважаюць мілітарызацыю наведнікаў дзіцячых садкоў. Маленькіх беларусаў, як у Расіі, апранаюць у вайсковыя берэты, змушаюць маршыраваць. Адметна, што згодна з праграмай для дашкольнікаў, зацверджанай міністэрствам адукацыі ў 2022 годзе, у кутку патрыятычнага выхавання рэкамендуюць размяшчаць здымак Лукашэнкі, а дзеці 5-6 гадоў мусяць, цытата, называць імя, прозвішча ды імя па бацьку узурпатара. Агуркі і памідоры ў Беларусі пад пільным кантролем. Урад зацвердзіў чарговыя змены ў сістэме рэгулявання цэнаў. Адпаведную пастанову падпісаў кіраўнік Савету міністраў Александр Турчын. Гэтак вытворцы не змогуць цяпер павышаць цэны для агуркоў і памідораў больш чым на 0,3% за месяц без абавязковага абгрунтавання для адмысловай камісіі пры ўрадзе. У прэс-службе ўраду патлумачылі, што гэтая захада мусіць не дапусціць спекуляцыйнага і неабгрунтаванага росту цэнаў. Пералік тавараў, цэны на якія рэгулююць улады, паменіў з 211 пунктаў, у ім засталося 199. А з шэрагу пазіцыяў выключылі некаторыя канцылярскія тавары, асобныя віды марожанай рыбы ды частку сокаў. Пры гэтым урад павялічыў максімальныя гандлёвыя надбаўкі на дзіцячыя цацкі і лінолеум. Каб прывабіць пакупнікоў крамы, сярод іншага прапануюць зніжкі. Але ці заўсёды яны справядлівыя? Адзін з прыкладаў пабачыла беларуска ў адной з крамаў гандлёвай сеткі «Еўраопт». Відэа з выгоднаю прапановаю яна апублікавала ў тыктоку. Паглядзім разам і далей у нашым эфіры. Вот так, акция была 20,99, стала 21,95. По акции. Зубра не будзе. Міністэрства прамысловасці аспрэчыла інфармацыю пра запуск вытворчасці ў Беларусі аўтамабіля пад такім брэндам на заводзе «Юнісон» пад Менскам. У ведамстве заявілі, што на гэты момант ніводнае прадпрыемства галіны не атрымала дазволу на вытворчасць такіх аўтаў, а публікацыі, што сцвярджаюць адваротнае, назвалі неабгрунтаванымі і падманлівымі. Меркаваны вытворца «Юнісон» таксама заявіў, што інфармацыя аб зборцы аўтамабіляў «Зубр» на яго пляцоўцы не адпавядае рэчаіснасці. Адпаведны афіцыйны ліст кампанія даслала ў рэдакцыю выдання «Авбай». Днямі ў медыя з'явілася інфармацыя пра новы брэнд «Зубр» у Беларусі, пад якім плануецца выпускаць 5 мадэляў аўтаў коштам ад 60 да 80 тысяч рублёў. Аднак за аснову для іх, як паведамлялася, узялі аўтамабілі аднаго з кітайскіх брэндаў. Два легкавікі сутыкнуліся на Менскай кальцавой аўтамабільнай дарозе. Праз аварыю іншыя транспартныя сродкі больш чым гадзіну мелі цяжкасці з рухам на гэтым участку. Паводле сталічнай дзяржаўтаінспекцыі, 18гадовы кіроўца легкавіка «Volkswagen», які ехаў па ўнутраным кальцы МКАДу, сутыкнуўся з аўтамабілем «Шкода». Папярэдне прычынаю здарэння стала непільнаванне бяспечнай дыстанцыі. У выніку аварыі 9гадовага пасажыра «Шкоды» даставілі ў медычную установу для абследавання. Працаўнікі жлобінскай швачнай фабрыкі замярзаюць на працы. Паводле самых людзей ацяпленне на фабрыцы далі, але ў цэхе яго не пускаюць. У выніку даводзіцца працаваць у верхнім адзенні і выходзіць на вуліцу пагрэцца. Паводле прадстаўнікоў, у працоўных цэхах тэмпература не падымаецца вышэй за 10 градусаў, хаця паводле санітарных нормаў мусіць быць не ніжэйшай за 17 градусаў. На ўсе нараканні кіраўніцтва адказвае, што на ацяпленне няма грошай. Яшчэ ў 2023 годзе працаўнікі скардзіліся на праблему ў мясцовую раёнку, але з тых часоў нічога так і не змянілася.
Чальцы палаты прадстаўнікоў ухвалілі змены ў падатковы кодекс. Для самых высокіх доходаў уводзяць новую стаўку падаходнага падатку. Яна складзе 30% замест планаваных першапачаткова 40%. Павышаныя стаўкі закрануць тых, хто зарабляе больш за 600 тысячаў рублёў за год. Згодна з абноўленымі правіламі, доходы да 350 тысячаў рублёў за год будуць абкладацца звыклымі 13%. Калі доход большы, але не перавышае 600 тысячаў, стаўка падымаецца да 25%. Павышэнне закране заробкі, дывідэнды і доходы паводле грамадзянска-прававых дамоваў. Законапраект скіруюць у Савет Рэспублікі і далей на подпіс Лукашэнку. З Ізраілю ў Беларусь ізноў будуць лятаць самалёты. Авіякампанія «Аркія» абвясціла пачатак рэйсаў у Менск з лютага 2026. Палёты будуць выконвацца двойчы на тыдзень у панядзелкі і пятніцы. Паводле ізраільскага выдання «Курсор-Інфо», квіткі ўжо ў продажы і каштуюць ад $249 у адзін бок. Авіякампанія «Аркія» другая паводле велічыні ў Ізраілі. Яна абслугоўвае як унутраныя, гэтак і міжнародныя рэйсы, у тым ліку Еўропу і Міжземнамор'е. Наўпроставае авіязлучэнне паміж Ізраілем і Беларуссю спынілася ў 2022 годзе. Тады ізраільскія ўлады адмовілі ў абслугоўванні самалётаў Белавіі, якая на той момант ужо была пад заходнімі санкцыямі. Дональд Трамп мяркуе, што Пуцін хацеў бы закончыць вайну, а ўкраіне трэба было ісці на ўгоду яшчэ на пачатку гэтага года, калі Владзімір Зеленскі наведваў Белы дом. Пры гэтым прэзідэнт ЗША назваў сустрэчу Стыва Уіткафа і Джэрэда Кушнера з гаспадаром Крамля добрай. Ведаеце, у іх склалася ўражанне, што яны хацелі б бачыць. Ён хацеў бы бачыць канец вайны. Я думаю, што ён хацеў бы вярнуцца да больш нармальнага жыцця. Я думаю, што хацелася б гандляваць са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Шчыра кажучы, замест таго, каб, ведаеце, губляць тысячы жаўнераў за тыдзень. Але ў іх было вельмі моцнае ўражанне, што ён хацеў бы падпісаць угоду. Паглядзім, што будзе. ЗША зайшлі ў тупік у перамовах з Расіяй. Такое меркаванне ў эфіры студыі «Белсат» выказаў Павел Усаў. Паводле палітолага і сябра руху «Вольная Беларусь», спецпрадстаўнік Дональда Трампа Стыў Уіткаф, цытата, «выглядае блазнам на фоне ўсіх падзеяў. А тое, што Пуцін спазніўся на сустрэчу з амерыканцамі на 3 гадзіны, было адмысловым прыніжэннем». Што робіць Пуцін з Трампам, а ён, як мы бачым, жанглюе ім як заўгодна. І я не ведаю, ці мы дачакаемся нейкіх сур'ёзных рэакцый. Сыходзячы з усёй гэтай кан'юнктуры, якую мы бачылі, хаця часам Трамп прымаў даволі жорсткія рашэнні, нават па ўвядзенні санкцый супраць Газпрому і Роснафты, ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі нам нічога больш не застаецца. Мы не можам ніяк паўплываць на сітуацыю, не можам паўплываць на Трампа, спадзявацца толькі на тое, што ўсё ж такі Трамп мае нейкую уласную гонар і не будзе ползаць на каленях перад Пуцінам, далей прыніжацца, ўсё ж такі пачне прынимаць даволі жорсткія рашэнні. Нам застаецца толькі вось на гэта спадзявацца. І вяртаемся да навінаў з Беларусі. У Маларыце 49-гадовы мужчына атрымаў траўмы пры выбуху самагоннага апарату. Гаспадар кватэры трапіў у шпіталь з вялікімі апёкамі. Паводле звестак следчых, выбуховая хваля пашкодзіла мэблю, выбіла вокны ў 2 пакоях. Усе абставіны, прычыны і умовы, што давялі да трагедыі, мае спраўдзіць Маларыцкі раённы аддзел следчага камітэту. Спадарства, заахвочваю падпісвацца на нашы YouTube-каналы, ставіць упадабанні, але памятайце пра ўласную бяспеку. Яшчэ больш навінаў сёння о 20-й гадзіне ў аб'ектыве і выданне студыі «Белсат». Зычу добрага дня.